Вось гэта. Вось гэта. Добрый вечер, сябры. Вы можете мне дапамагчы? Мне спешна трэба ў камандзіроўку. Усе феі свету збіраюцца. А вы, калі ласка, паводзьце сябе добра і перад сном не забудзьцеся прыбраць усе цацкі. Дамовіліся? Добрый вечер. Прывітанне, Яночка. Як добра, што ты прыйшла. Пакуль я буду ў ад'ездзе, заменіш мяне. Я? Буду як дарослая фея? А чаму не? Ты у нас дзяўчынка выхаваная, і на цябе заўсёды можна спадзявацца. Ой, калі я павінна быць сапраўднай феечкай, тады хвіліначку. А куды гэта моя дапамагатая збегла? Ой, вось і я. Як я нагадваю вам сапраўдную фею. Адзін у адзін. Яночка, ты справішся. А я пабегла, у мяне самалёт хутка. Так, все, бывайте. Ай, феечка. Ой, феечка. Феечка свою чароўную палачку забыла. А можа, яна спецыяльна мне яе пакінула? Ой, вядома, што спецыяльна. Я ж зараз замест яе цудоўна. Салют усім. О, Яночка, ты што, у феі запісалася? Ой, мяне наша фея сноў сама прызначила. Так што слухайся мяне, Тёма. Вось яшчэ. А не будзеш слухацца, я цябе зачарую. Добра, паслухаю цябе, толькі адным вухам. Можаш нават і адным вочкам на мяне глядзець, толькі дапамагай. Дапамагаць я люблю. Так, будзем чароўны сон ствараць. А ты ведаеш як? Ну, я столькі разоў бачыла, як гэта феечка робіць, што і сама зраблю любы цікавы сон. Вось, трымай. Гэта навошта? Мы ж не чай збіраемся піць. Цікавы сон павінен быць салодкім. І чым больш цукру, тым лепш. І ўсяго трэба як мага больш. Чараўніцтва пачынаецца. Ой, цяпер, Тёма, адыдзіся. Я буду сон перамешваць. О, паспрабуй. Як лічыш, на сон гэта падобна? У феечкі зусім не так усё атрымліваецца. Ну, здаецца, што мы ўсё рабілі, як яна. У месцы нейкае цеста. Гэта ты са сваім цукрам улез. Трэба ж усё па рэцэпце рабіць. Яна, а я ведаю, у чым наша памылка. Ну і ў чым? Наша феечка заўсёды вельмі духмяныя сны стварае. Я разумею, што дадаць трэба. Я зараз... А я пакуль чароўныя словы гаварыць буду. Чары, фары, крэкс, пэкс, фэкс. Зараз я ўсе гэтыя духі змяшаю. Так сон самым духмяным у свеце стане. Цудоўна ты ўсё прыдумала. Так пырскай хутчэй. Пачула сігнал трывогі і вярнулася. А вы тут пажар вырашылі зрабіць. Я думала, вы дарослыя, што вас адных пакінуць можна, а вы... Яна сама выбухнула і дым пайшла ў хвост. Мы сон стваралі, сыпалі ўсё самае салодкае і духмянае, а яно як успыхне. Ну, канешне, Яна і Цёма тут ні пры чым. Яно само.
А на правила бяспекі вы забыліся? Ну, якія правілы бяспекі, калі мы сон стваралі? Мы ж не з запалкамі гулялі. А калі бярэшся за любую справу, трэба паўтарыць правілы бяспекі. А давайте зараз гэта і зробім. Давайте, ніколі не змешвайце незнаёмыя вадкасці. Можа атрымацца вялікі выбух, і нават апёк можна атрымаць. Дык мы ж, здаецца, знаёмыя вадкасці змешвалі. А знаёмы цукар лепш дадаць у знаёмы чай. А духамі карыстацца лепш аднымі, а не ўсімі водарамі адначасова. Правільна? Усё так. А калі вам захочацца нешта змешваць, змешвайце лепш фарбы. Гэта і карысна, і бяспечна. Феечка, але сон чароўны мы так і не стварылі. А сон ствару я сама. А вы пакуль мультфільм паглядзіце. Ой, добра, давай глядзець. Давай, мультфільм. Ну а самае важнае правіла для ўсіх дзяцей – гэта слухацца сваіх бацькоў, а ўвечары чысціць зубкі, мыць тварыкі і класціся спаць. Чароўных усім сноў. І самых-самых салодкіх. Ой, а як жа ваша камандзіроўка, феечка? Я яе перанесла. Палячу пазней. Дабранач, маленькія. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.